Добрый день, дорогие сябры. Я ізноў зачитаю вам вытрымку з ліста Мікалая Статкевіча. Ну, хаця просто по той прычыне, што гэта нашмат хутчэй, даруйце. Прачытаў ОСБ даклад з нагоды 17-го, то бок дня так званага адзінства народнага, пра беларускія Беласток і Вільна, закавычана. Пазняк так не насмельваўся казаць. Але лічыць гэта нейкай формай патрыятызма не выпадае, калі ведаць перадгісторыю. Ды і на якой мове гэта гаворыцца. Калі ў 1921 годзе беларусаў падзялілі на сваёй зямлі геаграфічна, то больш за чвэрць стагоддзя таму падзел адбыўся па светапогляду. Найбольш нацыянальна свядомую частку нацыі, яе хрыбет, пачалі выціскаць з дзяржаўных устаноў, з адукацыі, урэшце з краіны. Карацей, рабіць тое, што рабілі пілсудчыкі ў 20-х і 30-х гадах у заходняй Беларусі і, што больш масава і непараўнальна больш крывава рабілі сталіністы ў 30-х ва ўсходняй Беларусі. Таму веры сённяшнім праявам квазіпатрыятызму няма. Хутчэй, яны ўспрымаюцца як апошні прытулак шматкроп'я.